Што, ну ты як заўсёды, ну што, братка? Ачмурэць. Да. За келихом? Давай. Хотел бы я сказать, что с тобой мы не бачились даўненька, але мы с тобой не бачились даўненька, калі мы подкаст записывали. Да? А мы учора бачились? Не памятаю. Ну что, як справы? Мы с тобой, як заўсёды, сустрачаемся за розным безалкагольным. На гэты раз мы с тобой зрадзілі нашай звычкі, мы не ўзялі безалкагольнае піво, мы набылі с тобой безалкагольнае вино. Слухай, ну пахне просто вішняй. Компотиком. Так. Трэба потым памяняцца, таму што у нас... Да, не, яны крыху розныя. Твоя з вішняй, а моя з нейкай іншай хуйнёй. Ось, ну давай. Ой. Як кажуць, будзьма. Зараз все проліваем на апаратуру і нічога не пішем. Слухай, а смачна? Типу, компотик такі? Ну, у меня звычайны бабкин компот. Ну, так, ну что, прывітанне сябры, першы гікаўскі, вярнуўся. Секс-міграцыі. Вось, што ў нас здарылася? Сандра, респект. Да. Як ты гэта потом выразаць будеш? Я не буду. Што здарылась? Слухай, гульнявая імпатэнцыя здарылась. Да, у мяне таксама. У меня зараз будзе пра гэта разгон, калі пачнем пра Alan Wake размаўляць. Ось, я не ведаю, ці шмат гульцоў Diablo 4 у нас, але там выйшаў новы сезон, кажуць, што ён вельмі прышпільны, трэба вяртацца ў гульню. Але я такі, ну, я не ведаю, я так не хочу нічога. І замест гэтага я наўпрост пампаваў сабе Call of Duty Mobile. Нечакана. Так, ну я раней гуляў яе, вось, і мне вельмі... Блин, слухай, мне падабаецца гэты кампотик. Нагадвае пра дом. Ну вось. І я пагуляў і зразумеў, што... Дом, таму што там таксама на вуліцах страляюць, толькі резинавымі кулямі. Пау. Не, я пра кампотик. Я не пра Call of Duty. Ну ладно. Тонка. Ну вось, і я зараз не ведаю, можа хто з нашых гледачоў гуляе, ці гуляў, і ці варта там на дадзены момант, бо я бегаю, мяне ўбіваюць за 2 секунды, і я такі, так, я гляжу на паўтору смерці, а там, ну, чувак, ён прям бачыць, дзе я за стенкай. Я такі, цікава. Там, можа, ёсць нейкія чыты, ці можа гэта чыты, ці яны гуляюць праз клавамыш, я не ведаю. Нешта з гэтага. Alan Wake, так. Это те, што мы пішемся под музыку за Alan Wake, потому што музыка вельмі Слухай, я вчора паслухаў альбом гэты вельмі прышпільны. Так, асабліва вось гэты галоўны трек Follow You Into the Dark. Вось просто у мяне тое ж самае, ведаеш, было, калі я прайшоў першага Alan Wake, а першага Alan Wake я прайшоў, я тады, мне здаецца, на першым курсе навучаўся, тыпу 2010 год. І я яго прайшоў на Xbox 360, і гэта цікава, таму што я прайшоў піратскую версію, бо спачатку, калі Alan Wake выходзіў у нашым рэгіёне, ён выходзіў толькі на ангельскай мове, а калі у тебя быў фрибут, ты мог накаціць расійскія субтытры. Вось. Таму Alan Wake была адна з нагод, чаму я прайшоў свой Xbox. Ну, плюс гэта быў эксклюзив. Таніны. Вінчык за 4 евро. Гэта добра. Цудоўна. Выйшаў Alan Wake. Што, я заставляў... Руді пачаў піліць па ім стрымы. Ну вось. Я оставіў прадзаказ спачатку. Некалькі, мне здаецца, месяцаў таму. Я яго прадспампаваў і пачаў гуляць тады, калі ён, ну, тыпу, пачаўся. І ведаеш, што гэта нават ультыматыўная гульня Remedy, да якой у мяне, вядома, ёсць пытанне, некаторыя, але вось проста першае ўраджанне. Калі вы крыху ўгараеце па гульням Remedy, Alan Wake вам вельмі спадабаецца, таму што вось там вось гэты аб'яднаны Remedy Universe, які яны пачалі рабіць разам з Quantum Break'ам і Control'ам, калі яны пачалі гэта ўсё спалучаць. Вось, напрыклад, там ёсць такі хлопец Алекс. Гэта літаральна копія адзін в адзін Макса Пейна. То бок гэта твар, як яго клічаць... Я зразумеў, але... Не Alan Wake, а як яго клічаць, божухна. Сэм Лейк. Ён жа быў толькі ў першай частцы. Дзе? Ты пра што? Твар Сэма Лейка быў толькі ў першай частцы. Так, але яны яго павярнулі, і ён зараз адзін з агентаў ФБР, і там ёсць момант, дзе паказваюцца там тыпу ён у Нью-Йорке, і ён там вось якраз у сваёй вось гэтай рубашцы гавайскай, у якой ён заўсёды ганяў.
асабліва з гэтым тварам, з гэтай ухмылкай. Вось, і... То бок яны взялі Макса Пэйна з апошняй часткі і дадалі яму твар з першай часткі. Ну, тыпу, да. У іх же там якая праблема, што зараз Макс Пэйн належыць Рокстару, і яны не могуць выкарыстоўваць імя Макс Пэйн. Але яны лагічна падышлі да таго, чаму яго клічуць па-іншаму зараз. Вось. Максон. Ну так. Вось. Вельмі твінпіксаўская гульня. Ну, ты ведаеш, што я люблю гараць па розным трылерам і усякім такім рэчам. Для мяне Алан Вейк гэта зараз тое, што, ну, вось гэта напалову Стівен Кінг, напалову Твін Пікс сюжэт, плюс вельмі шмат механік з Resident Evil 2. Пра гэта, мне здаецца, зараз не сказаў, ну, толькі самы лінівы. Вось. Амаль што там інвентар у Алане Вейке з'явіўся інвентар, і ён, бляха, копія адзін у адзін таго, што было ў Resident Evil. То бок там такі ж самы менеджмент і так далее, і так далее. Яны даволі моцна прапампавалі баёўку. Яна такая ж душная, яна такая ж немагчымая. Вось, як і... Ну, а яна лепей, чым у першым Алане Вейке, але ўсё яшчэ я гульні Remedy цэню за сюжэт, а не за тое, якой геймплей яны робяць, таму што калі ты памятаеш, у адным з выпускаў, калі я прайшоў Quantum Break, я таксама казаў, што вось сюжэт неверагодны, а вот усё, што датычыцца баёўкі, гэта немагчыма. Вось. Што яшчэ цікава, дадалі скрымераў. Раней яны былі... Прям скрымераў. Ой, ты бачыў гэтую гульню, дзе нельга крычаць? Да. Яна, дарэчы, працуе таксама і на выпуск газу. Ты каб не абасрацца, ці што? Не, ну, калі ты пукнеш, то яна таксама гэта залічыць за пройгрыш. Ну, тыпу, мне здаецца, што просто ён жа на хвалю гука рэагуе. Ну, яны там такія, мы гэта рабілі выключна, каб яно было так. Божых ножах які. Вось, тут першапачаткова, мне здаецца, хочацца сказаць пра сюжэт, таму што Алан Вейк гэта ўсё ж такі пра сюжэт. У мяне вельмі моцная гульнявая імпатэнцыя, вельмі. Ну, тыпу, нягледзячы на тое, што я нагуляў 100 гадзін у Зельду, я дасіх яе не дабіў. Тыпу, я яе дасіх не прайшоў. Я там зачыніў галоўныя квесты, але я дасіх не забіў да Ганандорфа. Ну, для Зельды гэта цалкам нармальная рэч. Мне здаецца, праходжанне Зельды ў Зельдзе гэта ўвогуле не першапачатковая мэта. Ну так, вядома. Вось, і калі я спампаваў Алана Вейка, я нагуляў, я сеў гуляць уночы, і я нагуляў недзе гадзін 6-8. Пасля гэтага я выключыў, такі неверагодная гульня, больш гуляць не буду, таму што мяне, ну, проста ванітуе літаральна ад гулень, ад фільмаў, ад серыялаў і так далее, і так далее. Але ведаю, што сёння, калі прачнуўся, я прачнуўся, пайшоў шпацыраваць з сабакам, пачаў слухаць музыку з Алана Вейка, таму што мне вельмі спадабаўся гэты альбом. Ты хочаш павернуцца ў Алана Вейка? Да, і я толькі праз атмасферу такі, бляха, ну ўсё роўна, мы зараз адпачываем, у нас зараз тыпу вакацыі тыднёвыя, і чаму бы не прайсці Алана Вейка, і ведаеш, што я даволі з задавальненнем, я вельмі душуся, там ёсць момант, яны дадалі такую рэч. Ёсць галоўная гераіня, паміма Алана Вейка, і як лічыць Сага, яна таксама працуе ў ФБР. Сага? Да. А в Вінланде? Ну да. Яна, дарэчы, цалкам выйшла на Небеле, дзе што, глядзіце. Так. Вось. Там ёсць такая тэма, што яна спускаецца ў свае ўнутраныя цені. Тыпу, у яе ёсць пакой, дзе, ну, тыпу, яна у яе галаве, тыпу, ёсць пакой, у які яна прыходзіць і расследуе некія там наступства, преступлення і так далее, робіць прычынна-следственныя сувязі. І там трэба сапастаўляць улікі, трэба, вось, там ёсць вельмі такі цікавы момант, ты сапаставіў улікі, а потым табе трэба, ведаеш, яна яшчэ больш намагаецца і яшчэ мацней думае, разважае аб гэтым усім і робіць прычынна-следственныя сувязі. Ну, гэта як у Шэрлакі. Да. З гэтым... Да, вельмі нагадвае, і у якісьці момант я вельмі пачаў душыцца з гэтага, таму што ты туды заходзіш і ты там праводзіш не 5 хвілін. І табе хочацца... Я разумею, навошта гэта дано, гэта дае атмасферу, плюс калі ты туды спускаешся, ну, гэтыя чартогі, у Алана Вейка ці што такія ж самыя ёсць, але ён там працуе над сюжэтам сваёй повесці. Тыпу, ну, калі вы не ведалі, ёсць такая тэма, што Алан Вейк, ён аўтар усяго метасусвету Remedy. То бок Алан Вейк напісаў Control, Алан Вейк напісаў кнігі пра Макса Пэйна. Алан Вейк прыдумаў Remedy. Здаецца так. Вось. І там
там вельмі шмат розных адсылак да розных там кантролаў, да Макса Пейна і так, ну тыпу калі ты гэта выкупаеш, тады ты гэта выкупаеш. У якісьці момант ты ідзеш там нешта на кшталт актовага залу, і там ёсць уборшчык, які амаль што галоўны персанаж у кантроле. Ну тыпу ён які дырэктар? Да. Насамрэч. Ой, ну прабачце. Калі вы не гулялі ў гульню, якая выйшла 4 гады таму. Слухай, вось давай не будзем пра гэта казаць. Ну да. Я высветліў, што гэта так не працуе, бо вельмі шмат людзей не гулялі. Я да сіх не прайшоў кіберпанк. Ну вось. І да сіх не прайшоў гэты Red Dead Redemption. Да. Ну вось я не ведаю, мабыць, мяне крыху падлечыць Alan Wake праз маю гульнявую імпатэнцыю, але я вось пакуль... Я не ведаю, ці даб'ю я яго нават. Мне здаецца, што вось чым мне ён падабаецца, я хацеў гэта сказаць, вельмі выдатнейшы дызайн. Зараз усе кажуць пра графіку, пра тое, што это амаль самая прыгожая гульня, якая выхадзіла на гэтым пакаленні і так далей. Я больш кайфую ад саунд-дызайну. Па-першае, яны вельмі запарыліся над музыкай. Па-другое, вось ты ў першы раз трапляеш у лес, і вось гэта той же самы эфект, як у Зельдзе. Ніякай музыкі, ніякага амбіенту, тыпу цалкам жывы гук леса, які вось ты сядзіш, я гуляў уначы у навушніках, і мне было стрёмна, разумееш? Тыпу я сяджу і я на сараку падсаджваюся. Ну, а першапачаткова, не ведаю, мабыць, ты бачыў, як пачынаецца гэта гульня, у цябе ідзе вялікая кат-сцэна, а потым табе Remedy у першым жа геймплейным кадры паказвае дупу. Там тулусты мужик, за якога ты пачынаеш гуляць. Ён цалкам голы, і ты бачыш яго дупу. І пры гэтым ты не можаш... Я думаю, яны Расею паказалі. Ты не можаш развернуць камеру, паглядзець наперад. Ну, тыпу, там строку бачыцеся такое. Мне здаецца, што гэта можна неяк там просто зачызіць, ведаеш, просто каб паглядзець. Вось. Слухай, я вельмі задавольны, што гэта віно безалкагольнае, бо яно смачнае, яго хочацца піць. Да. Цікава, ну я не ведаю. Я Алана Вейка першага прайшоў побач з дзядзькам майго сябра. Ён гуляў, а я глядзеў. Я такі, вау. Нормально. Але страшна было мне тады. Ну чаго? Слухай, мяне фір пужаў. Ну, добра, фір это... Не, ну фір насамрэч, я памятаю, я ў дзяцінстве калі гуляў яго, ну тыпу, фір выходзіў, я быў, мне тыпу, колькі было, 13, мне здаецца, якіх-небудзь гадоў. Я яго праходзіў першы раз. Слуха, мабыць, мне яшчэ раней было, таму што мне кампутара не было. Я першы раз у фір пагуляў у камп'ютарным клубе. І тады было стрёмна. Я памятаю, што калі я пачаў праходзіць фір дома, і там вось гэта першы момант, калі з'яўляецца гэтая дзяўчына, цалкам везде слоу-моушн, там зрывы ідуць, і ідзе гэтая дзяўчына. І гэта было насамрэч страшна. Я памятаю, прыйшоў да сяброўкі, калі яшчэ ў школе навучаўся, і яна запусціла мне сталкера. Я просто выйшаў... Я сіх не разумею. Я выйшаў на дарогу, на мяне пабежала нейкая сабака, я такі адразу выключу. Я вельмі не люблю хорары. Ну, вось увогуле нейкія такія страшныя элементы. Мне вось падабаюцца, ведаеш што, мне не падабаюцца survival хорары, таму што я, ну, я казаў, што я шмат разоў пачынаў гуляць у Resident Evil, ні адну амаль што не скончыў, акрамя Resident Evil Gun Survivor, якую я праходзіў на PS1. Вось. А у астатнім, мне здаецца, я ніводна... ну, калі лічыць Alan Wake першы survival хоррорам, тады я яго прайшоў. Але, ну, мне здаецца, што гэта ўсё ж такі не. Ну, слухай, ты можаш зараз гэта набыць, як яго, iPhone 15 і прайсці на ём Village, так. Ён выйшаў учора амаль што. І я не ведаю, ці чытаў ты проста агляды на гэта ўсё, але людзі душняцца праз тое, што якая там здольнасць, я вось нават не памятаю. Зараз я адчыню нататку. Здольнасць там 2340 на 1080. Гэта здольнасць, пры якой ёсць 60 FPS. І людзі піздзяць пра тое, што гэта маленькая здольнасць для 60 FPS, і насамрэч там павінна быць 5К і так далее. На тэлефоне 5К? На мабільным жалезе. Ну, тыпу... Ну, умоўна. Я такі, вы дурныя. Гульня выйшла 1,5 гады таму і тармазіла на ПК, а зараз вы параўноўваеце, ну, ёсць тесты, дзе людзі параўноўваюць версію на ПК і на iPhone 15 Pro, і яны не адрозніваюцца. Не, ну там, слухай, там ёсць нейкія адрознівання, і картинка не такая гладкая, так, але улічвай тое, што у тебя 6 цэляў. Тыпу, гэта менш, чым у Nintendo Switch нават. Стылёвая музыка. Стылёвая. Бля, відео смачная пиздец. Да, мне таксама падабаецца.
Тут яшчэ просто і келіхі маленькія, з іх нельга напіцца. Ну, у меня няма нормальных келіхаў. Я ж не п'ю алкаголь, таму мне келіхі ніколі не патрэбна. І у мяне няма ні шотаў, нічога такога. Таму я б у звычайным жыцці, калі мне хочацца набыць безалкагольнага піва ці безалкагольнага віна, я яго п'ю з гарла заўсёды. Я хочу сабе безалкагольны віскар. Ну, гэта такое. Я спрабаваў безалкагольную водку, і гэта насамрэч... Ну, слухай, я хочу просто old fashion паспрабаваць зрабіць. Чаму не? Ну так. Безалкагольны old fashion. Але праблема ў тым, што ангастуры безалкагольнай-то няма. Ну, які-небудзь сіроп ад кашлю выкарыстоўваць. О, я, дарэчы, няхай гэта крыху ператварыцца ў замяніць расстрэлам. Я 2 дні таму нечакана бухну. Нічога сабе. Я быў на вялікай тэхна-вечарыне з дзяўчынкай, і яна такая, тыпу, я пайду набываць кактэйлі ці набыць табе што-небудзь. Я кажу, набыць мне безалкагольнага піва. Яна мне прыносіць безалкагольнага піва, я яго выпіваю, такі, нешта странное. Нешта алкагольнае. Да, гляджу на этикет, а по пиву, ну, не зразумела до конца, алкогольное ці оно безалкогольное. Я раблю другі глоток, такі, не, достаю телефон, включаю ліхтарик, починаю глядзець состав, бачу, что там 5% алкоголю. Вось, іду, меняю сабе на безалкогольное пиво, вось, таму я другі раз за 5 гадоў зрабіў глоток алкоголю. Жах. Ну, да. А я ось зараз мяне запросили, я не ведаю, ці трэба гэта ў першым гікаўскім? Ну, мы давно не бачыліся, гэта будзе такі сполучак. Ці што, вы разумееце, што такое замяніць расстрэлам, можете подпісацца на наш Patreon, таму што хутка выйдзе новы выпуск замяніць расстрэлам. Ці не выйдзе. Ці не выйдзе, можа мы тут усё абмяркуем. Так, мяне ж запрасілі на дзень народжання, і я кажу, ну, а што мне там рабіць? Ну, мне там не будзе чаго рабіць, я алкаголь не п'ю, вы там усе маленькія, ну там до 20 людзі. Яны такі, да пашлі, да мы тебе раскадзіруем, і вось гэта мне вельмі не падабаецца. Да, мне заўсёды ёсць вар'яты, якія спрабуюць мяне напаіць ці нешта яшчэ такога, тыпу, чаго ты? Я такі, менавіта з-за гэтага я і не пайду. Ну. Калі ты мне даеш слова тое, што калі я толькі чую, што вось давайте вадзіму што-небудзь падмяшаем, я збіраюсь і сыходжу. Да. Ну, бо мне гэта таксама не хочацца гэта ўсё выслухіваць. Не часто такая херня была. Вось. Ну што яшчэ выйшла? Выйшаў Spider-Man 2. Я паспрабаваў Spider-Man 2. Ну, гэта DLC за кошт цалкам гульні. Ведаеш што? Нічога не буду казаць пра сюжэт, нічога не буду казаць пра нешта сюжэтна датычнае. Вельмі спадабалася тое, што вось зараз зразумела, навошта ў PS5 SSD, таму што яны зрабілі. Цяпер Чалавек-павук, ён можа перамяшчацца па горадзе, тыпу, вельмі хутка. Ён навучыўся летаць, планаваць і так далей, і так далей. І тыпу хуткасць гэтага ўсяго вельмі павялічылі. І вельмі цікава, што вялікая адкрытая прастора, па якой ты перамяшчаешся вельмі быстра, без едзінага фраза. Вось. А яшчэ я яго спрабаваў, я спачатку гуляў на PS5, а потым мы врубілі стрым на Steam Deck, і я далі на Steam Deck гуляў. Вось. Неверагодна гэта ўсё глядзіцца. Крыху перарабілі баёўку, крыху перарабілі стэлс-місіі, крыху перарабілі падачу сюжэту. Сам сюжэт стаў крыху больш дынамічным. Ну, то бок, там у параўнанні з Аланам Вейкам, Алан Вейк першыя 2 гадзіны ён толькі раскачваецца. Тыпу, табе за першыя 2 гадзіны геймплея Алана Вейка нават не дадуць пастраляць нікога. У Чалавека-павука гэтая раскачка працягваецца, мне здаецца, хвіліны 4 ці накшталт таго. Таму што цябе адразу кідаюць у замест, табе адразу трэба там нешта рабіць, вось. Ну, гэта ж інсомнік. Ну, да. Вось. Яны любіцелі такога. Усё яшчэ лічу, што нікога не хачу пакрыўдзіць. Для мяне Чалавек-павук гэта папсовая жвачка накшталт фільмаў Marvel. Тыпу, гэта фільмы, якія вельмі выдатна паглядзець адзін раз з сябрамі, з дзяўчынкай і так далей, і так далей. То бок гэта ўжо 2 разы. Ну, напрыклад. Вось. І для мяне гэты сюжэт, ну, ён цікавы. Ну, мяне ён зацікавіў першапачаткова. Але не настолькі, каб я пайшоў зараз за 560 еўра набываць сабе PS5 і за 70 еўра Чалавека-павука. Ну, тыпу, гэта для мяне не сістэм-селер, ці што. Вось. Усё яшчэ знаходжуся у той кропкі, калі для мяне не існуе на PlayStation якіх-небудзь сістэм-селераў. У нас наш агульны знаёмы па працы набыў сабе плойку.
і такі, блин, там столькі гулень. І ён набыў сабе PlayStation Plus подписку. Ось, кажа, там столькі гулень. Я кажу, што ты сабе усталяваў? Mortal Kombat і FIFA. Ну, попса, ну. Не, ну ты поведаеш, што ўсё роўна людзі ж часцей за ўсё гуляюць у мультиплатформу, таму што некія моцныя эксклюзівы выходзяць. Ну, тыпу, вот гэта вельмі выдатна, калі яны выходзяць 2 разы на год. Вось гэта тады лічыцца, што гэта год добры для гэтай платформы. Мне зараз, калі пытаюць, як увайти ў гульнявую індустрыю. Мои подписчики часто меня пытаюць. Да. Вось, ну, калі нехта спытае, во што можна пагуляць, я адразу пытаю, ці гуляў гэты чалавек у Red Dead Redemption 2, а калі не гуляў, то я яму раю Red Dead Redemption 2. Бо, ну, лепш гульні на дадзены момант для сябе я пакуль што такі, ну, няма. Не, ну, не тое, што лепшай гульні, лепш адкрытага свету. Цікава, што ты абраў гульню, якой натхняліся стваральнікі Breath of the Wild. Больш за ўсё. Тыпу, вось, гэты адкрыты сусвет, ён іх натхняў для таго, каб стварыць адкрыты сусвет для Breath of the Wild, і они вельмі падобны паміж сабой. Таму што, ведаеш, я абіраю арыгінал, а не копію. Они вось гэта для дзяцей. Ага, вось сваімі маленькімі Nintendo Switch. Ну, ты разумееш, вось. Што? Выйшаў яшчэ Super Mario Wonder. Усё, што вы павінны ведаць пра Super Mario Wonder. Ён выйшаў, і амаль што праз хвіліну пасля яго выйсця, праз тое, што яго злілі крыху раней, модэры зарабілі мод, дзе там ёсць такая маленькая кветачка, якую ты сустрачаеш на кожным узроўні. І яна табе заўсёды нешта кажа. І гэтая кветачка, яна агучана амаль што на ўсіх мовах. Вось. І людзі замянілі гэтыя файлы агучкі, і цяпер гэтая кветачка лаецца на Марыо. Вось. Nintendo звар'яцела, пачала ўсіх баніць, але больш за ўсё цікава, што гэты мод яны маглі зрабіць толькі праз тое, што інструменты модынгу падыходзяць ад інструменту Tears of the Kingdom. Тыпу, яны выкарыстоўвалі адзін рухавік. Да. Цікава. Яна выглядае вельмі смачна, вельмі цікава. Я б хацеў сказаць, што я яе абавязкова набуду тады, калі яна будзе на знічке, але гэта эксклюзіў Nintendo. Ён на знічке будзе пад Новы год. Да, а на эксклюзіву Nintendo знічка амаль 10% і больш не бывае. Таму прыйдзецца ці што набываць за full прайс. Я яго не стал набываць толькі праз тое, што ў мяне зараз вось гэтая гульнявая імпатэнцыя. Я ведаю, што я яго набуду, ён будзе проста ляжаць, а проста прамарную грошы сабе. Я на дадзены момант хочу сабе набыць толькі першы Red Dead Redemption на Switch. Ну, лепш за ўсё, дарэчы, набываць на картрыджы. Так, я ўжо паглядзеў, ён ёсць у Вільні, так што... У геймруме. У геймруме, так. Нават, мне здаецца, што лепшая крама па гульнях, якая ёсць у... Адзіная крама па гульнях, ёсць іншая. Ты, тыпу, калі заедзеш у якія-небудзь вялікія вось гэтыя маркеты, якія ў нас там ёсць. Не, ну там же... Там ёсць гульнявыя крамы, якія арыентаваны там больш на PlayStation, Xbox. Там ёсць некалькі там... На столак. Да, і на столак. Але там моцных якіх-небудзь эксклюзіваў, ці прыйсці туды прадзамовіць, там ты же Tears of the Kingdom, калі ён выходзіць. Ну, слухай, я там набываў Bayonetta другую. Вось у такой краме я набываў Bayonetta другую і набыў сабе Pro Controller. Вось, гэта было ў краме ў Акропалісе. Не, ну, я пра тое, што такія крамы, яны не робяць прадзаказы на нейкія гульні. Таму што вось калі я шукаў у Вільні, дзе зрабіць прадзаказ на тое, каб набыць сабе фізічны картридж, быў толькі геймрум, і геймрум ужо не збіраў прадзаказы, таму што у іх была фіксаваная колькасць. І мне прыйшлося, я спачатку прадзаказаў, прыехаў у дзень, калі мне яе павінны былі выдаць. Мне сказалі, што яна прыедзе толькі праз 2 тыдні. Я скасаваў свой заказ і паехаў набываць яе проста ў электронным варыянце. Зразумела, так, Марыо. Я так зразумеў, што гэта не будзе як Марыо Одіссі. Не, гэта 2D-шны Марыо. Увогуле, трэба адзначыць, што з моменту, калі выйшаў Super Mario 3D World, гульні Марыо падзяляюцца на 2D Марыо. Ну, яны фізічна 3D, канешне, таму што там 3D-мадэлі выкарыстоўваюцца, але яны гэта 2D-платформеры. І 3D-платформеры Марыо. Вось. І заўсёды кожны раз, калі яны выходзяць, гэта вельмі вялікі раз'ёб, таму што вось зараз, калі вы паглядзіце, ужо ў брытанскім чарце за гэты тыдзень Super Mario Wonder абайшла Чалавека-павука 2.
Вось настолькі людзі любяць У дзяцей Марыо. шмат. Ну вядома, тут толькі ж дзеці гуляюць у Nintendo Switch. да. Дарэчы, я вельмі мала дзяцей з Nintendo. Я накшталт бачу Моя заўсёды сестра. ну мабыць яна адна. Ёй вельмі спадабаўся Mario Odyssey, я Я- калі прыязджаў, яна толькі ў яго і гуляла. Ну вось, а ты Nintendo Switch не набываў? Не. Кепскі ты брат. За што? Не заслужыла яшчэ. Ну, так. Пра што я хацеў сказаць? Я просто ведаю толькі сярод гульцоў Nintendo Switch 30гадовых 40гадовых мужикоў барадатых. Вось як лёха ідці барадаваць. Типікал гулец Nintendo Switch. Адразу бачна, што вот гэты чалавек яшчэ і ў Genshin Impact по-любому гуляе. Гуляў. Ну да. І ён же прамяняў яго на Зельду. Лайчыны. Усё яшчэ ганаруся. Слухай, Зельда гэта гульня для дзяцей. Мгм. Immortal Phoenix Rising гэта гульня для маленькіх дзяцей. А Genshin Impact это гульня для хворых маленькіх дзяцей. Тады што такое гульня для гігачадаў? Маро. Марио? Ты ведаеш, што глядзі, Super Mario Brothers. Типу браты Super Mario. Я думаў, гэта некая Не. Rules 34. Аднаго брата клічуць Луіджы Марио. Ну, А як клічуць Марио? ніяк. У яго ж... А ты ведаеш пра гэта? Так, я ведаю, бо Маріо гэта прозвішча. Не, да, Марио гэта прозвішча, але яго па факце клічуць Марио. Калі так глядзець. Типу у яго няма імя. Гэта як Александр Александрович. Калі ў бацькоў не было Фантазій. да, шмат фантазій, каб Слухай, у мяне хтосьці быў са знаёмых такі. У яго там вось было прям вось 3 гэтых. Не, гэта ў нейкага акупанта было. Ёсць адзін акупант, якога бацьку завуць Владимир Путин. Бачку? Да. Владимир Владимирович Путин. Яго бацьку клікалі Владимир Путин. Тыпу, бля, яны далёка не пайшлі. Вось, ну да і струк з ім. Дайшло, да? Слухай, я ж... Я толькі зараз зразумеў. Да. То есть ён Вова Путин? Да. Чаму бы не. Так, што? Нас не было месяц, і ведаеш, што здарылася за гэты месяц. Microsoft усё ж таки закрыла сделку аб набыцці Activision Blizzard. А я казаў? Памятаеш, я ў якімсьці падкасце казаў, што 80% яны яго не набудуць. Набылі. Ну да, набылі ў выніку. Ну слухай, ну там же яшчэ вельмі шмат пытанняў да таго з'явілася, што гандлёвая камісія потым такая, мы яшчэ ведаеш, як гэты злодзей у Marvel, які мы яшчэ павернемся. Чаму бы не? Вось, і іх началі вельмі моцна дзерці па падаткам. Да, у іх же зараз у Microsoft праз тое, што яны набылі Activision Blizzard, будзе самы моцны прыбытак за ўсю гісторыю. Ну, таму што іх падаткі чамусьці не ідуць? Не, ну, там, мне здаецца, што ў гэтым фінансавым годзе яны будуць плаціць падаткі абмежавана Activision Blizzard і там Microsoft. же была тэма, калі я магу памыляцца, хутчэй за ўсё я памыляюсь, але калі яны набывалі гэтую кампанію за столькі-то мільярдаў даляраў тысячаў, 68,7 мільярда даляраў. Ну вось, падатковая такая, а у вас тут налогі не аплачаныя, падаткі не аплачаныя на некалькі мільёнаў. Яны такія мы набываем Blizzard. А рожкі-то вось яны. Так. Вось, і што з гэтым яны... Ну да, адразу яны сказалі, што не чакаць усіх Call of Duty і астатніх эксклюзіўных праектаў у геймпасе. Але будзе. Ну, хутчэй за ўсё якую-небудзь там Diablo 4 дададуць праз годзік. Мне падаецца, што... ну так, можа быць тое, што яны Diablo дададуць. Калі Warcraft з'явіцца на кансолі. Ніколі, дзядзька, ніколі. Вось. Ну а што, а там акрамя Call of Duty больш нічога і няма. Ну так. Candy Crush. Не то я включыў. Не, ну слухай, пад віно. Каб вы разумелі, зараз нейкая класіка гуляе. Да. Трэба, ведаеш, як-небудзь зрабіць спешл падкасту пад класіку і просто сядзець бухаць у цыліндрах. Вусы адрасці заадно. Чаму бы і не. Так,
Што яшчэ здарылася? У нас усё яшчэ Ілон Маск вар'яцее, ну тыпу... Да ён, ну, я не ведаю, нехта яшчэ верыць у Ілона Маска, ну... Не, ну... Ён паказаў тое, што ён ввогуле, ведаеш, пакуль ён гэта ўсё не высіраў у Твиттер, пакуль ён не набыў Твиттер, усе думалі, ну, гэты чалавек геній. Ён геній. Ну, не ўсе, добра. Палова, мне падаецца, ведала то, што ўсё, што разрабляе SpaceX, гэта выключна наработкі інжынераў, а ён твар, які гэта ўсё паказвае. Ну, вядома. Вось. Тая ж самая сітуацыя, як і з Apple. Але так, але на дадзены момант, калі ты глядзіш на ўсе гэтыя высеры, Ілона Маска такі, а як ты ўвогуле да гэтай кампаніі прыйшоў? Слухай, у The Verge выходзіла вельмі цікавая нататка на гэты рахунак. Там былі слівы з кола Ілона Маска, якое было прыбліжана да яго, калі ён набываў Твиттер. Анальнага. Да. Яны казалі, што у яго ёсць тыпу сверхідэя на гэты рахунак, у тым плане, што ён хоча чалавек. Што ён хоча зрабіць з Твиттера вельмі адкрытую пляцоўку, дзе могуць быць як максімальна правыя, так максімальна левыя, так максімальна ісламісты, так максімальна там радыкальныя феміністкі і так далее, і так далее, і так далее. Вось. І ў гэтым плане, тыпу, ён пачаў вар'яцець, у яго ў галаве ёсць мэта, што ён павінен паказваць прыклад людзям, што вось я мяркую так, па гэтаму я пішу адкрыта пра гэта ў Твиттер, і вам нічога за гэта не будзе. Але мы ўжо бачылі за апошнія месяцы, што... А пачаму я такі высеры нейкія піша? Ну, таму, што ён вар'ят. Ну, яму ніхто не забараніць быць самым багатым на свеце вар'ятам. Ну, гэта цалкам законна. Да. Вось. Твиттер зараз паведамілі о тым, што яны пачынаюць тэставаць розныя ўзроўні падпіскі са штогадовым коштам у $1. Тыпу, калі ты рэгіструешся, то ты можаш толькі чытаць, але не можаш пісаць твіты. За $1. Да. Вось, і ты плаціш, ну, там 99 центаў, і... Мне падабаецца, я зраблю самую адкрытую соцсетку, але плаці. Ну, вядома. Цікава. Хочаш дэмакраты, плаці. Ну да. Вось. Таму яны ўжо гэта у Бразіліі яны гэта тэставалі, і яшчэ ў якойсьці адной краіне. І зараз, мне здаецца, тэстуюць. То бок усе старыя аккаунты, якія ўжо зарэгістраваны, ім нічога не трэба плаціць, а тыя аккаунты, якія новаствораныя, яны павінны плаціць па $1. Здаецца, што гэта раскаціць потым на ўсіх, і усе павінны будуць плаціць па $1, а потым яшчэ, калі ты хочаш пісаць длінныя тэксты, рэдактаваць твіты, калі ты хочаш гэтую галачку, ты яшчэ набываеш новы ўзровень, гэта X-Premium. І яны яшчэ тэсціруюць некалькі ўзроўняў падпіскі, вось гэтай прэміум падпіскі для Твиттера, якая дае зараз табе гэтую галку, то бок яны з розным функцыяналам. Тыпу... Ну як PS Plus, розныя версіі. Ну, здаецца, нешта накшталт таго. Вось. Твиттер 100% не будзе так зарабляць грошы, усё роўна. Ці людзі сыйдуць з Твиттеру, ці людзі будуць па ім карыстацца так же сама, як Мастодонт. Ну, у мяне ёсць нейкія... vkl.world. У мяне ёсць нейкія пытанні да... Вось ведаеш гэтых раздробленых сервакоў, ну, раздробленых сервісаў наконт на тып Мастодону, на тып Блюска і так далее, і так далее. Я карыстаюся і Мастодоном, і Блюскаем, таму што мне і тое цікава, і там ёсць маленечкія беларускія камьюніці. Я амаль спыніўся карыстацца Твиттерам у тым плане, што я зараз вельмі клапочуся аб сваім маральным стане і усім такім, таму я ўвогуле не чытаю стужку, я чытаю, ну, я толькі пішу твіты і толькі адказваю на тое, што адказалі мне. Вось. У мяне не хапае ніякіх сіл, каб весці больш, чым за одну сацыяльную сетку. Ну, да. Не, тыпу, просто я іх чаргую заўсёды. Я, тыпу, магу пісаць туда или туда. Вось. Я цалкам закінуў свой Instagram. Ну, просто я туды не заходжу нават месяцамі просто. Даже калі мне прилетаюць нейкія паведамленні. Вось. У мяне вельмі даўно няма ні ВК, ні Фейсбука, нічога такога. Ну, тыпу, я ў гэтым просто не бачу сэнсу. Моя галоўная сацыяльная сетка — гэта Telegram. Вось, у Тэлеграме я магу там чытаць нейкія навіны, але я зараз і гэтага не раблю, таму што я адпісаўся амаль ад усіх навінавых каналаў. Што ты ўсё яшчэ спрабуеш гуляць у інтэлігенты, ці што? Так.
трэба даць паветра. Сёрбаць, ведаеш, як гэта хлопцы робяць. Быў як іх кліч. Хто каштуе віно? Вінаёбы. Ну, добра. То яшчэ адна навіна. Netflix зараз працуе над экранізацыяй Bioshock. Ну, слухай, то было вядома. Пішацца толькі сцэнар, не то, што яны прям працуюць. Ну, они нешта робяць у плане экранізацыі. Ну, то так. Але у іх жа былі праблемы з тым, што я не памятаю, які да гэтага выходзіў таксама іграфільм па гульне ад Netflixу. І Netflix вельмі моцна парэзаў усе сцэны з расчлянёнкай, з усім гэтым. І аўтар Bioshock'у такі, ну, варыянтаў ніякіх няма, бо увесь гэты горад, увесь гэты сеттинг, ну, вы бачылі, там вар'яцтва на вар'яцтве. І мне нешта падаецца, што было б лепей. Калі б гэта здымаў HBO. Так, калі б гэта здымаў менавіта HBO Max, таму што ў іх выйшаў вельмі добры The Last of Us. Ну, і была добрая гульня тронаў, дзе таксама вельмі шмат расчленёнкі, сексу і так далей. Вось, і нешта мне падаецца, што Bioshock выйдзе ці вельмі стэрыльным, наконт таго, што будзе як... Я ўпэўнены ў гэтым на 100%. Гэта будзе як гульні ад той жа Insomniac Games, дзе людзей не забіваюць, і людзі там проста раствараюцца, ну, у воздухе, як у апошніх, ну, не апошніх, ну, ты зразумеў, у мсцюнах, калі просто на песок распаліся. Вось, ці будзе... А уяві-ка, як бы прикольно было б, калі б Танос щелкнул пальцами, і людзі... Как это, как мясо. Ну, а ты просто уяві, што яны, напрыклад, у іх там пачала бы здзірацца скура, потым развалівацца яны на мяса, кішкі, так як бы гэта піздата і крыпова глядзелася. Тыпу, было б зразумела, што... І в кінотэатрах дзеці сидят. Да, але было б зразумела, што людзі праз пакуты знікаюць, што яны не просто, ну, тыпу, просто вось раз і ўсё, да. Ну, гэта бы, ну, просто бы дадала гэтаму міру крыху больш зразумеласць. Ну, але было дзіўна з іх павяртаннем. Да. Наадварот, просто кішкі такі вылезаюць. Watch Dogs глядзеў, як это? Глядзеў? Да. Watch Dogs? Бля, ну як, хранителя. Ну. Вось. Там же быў момант, калі ствараўся гэты доктор Манхэттан. Ён же калі ствараўся, у яго спачатку... Да, ён спачатку разляцеўся, а потым у сталовай спачатку з'явілася яго нервная сістэма, потым кішкі, потым яго абдала скуры і так далее, і так далее. Вось, ну, тыпу, гэта было б рэальна прикольна, таму што... Marvel, у нас ёсць для вас вельмі добры... Цудоўны канцэпт, ідзіце да нас. Вось, а Bioshock сцэнар піша Майкл Грын, гэта чувак, які напісаў Логан, ну, ты Логан, дзе ён быў ужо не бессмяротны. Мне здаецца, што па водгуках адзін з самых лепшых фільмаў пра Расамаху, а мабыць, самы лепшы. Вось, і гэты же чалавек напісаў фільм, які мне вельмі падабаецца, «Бягучы палязы 2049». Ну, але ж ён гэта здымаў не для Netflixу. Ну, вядома. Я табе крычу, яны скажуць, каб вялікі папачка быў геем, вось, галоўны герой... У паўднёвага парку выйшла серыя, мабыць, бачыў я ў Twitter, дарэчы, рэпосціў, дзе яны пасцібаліся над тым, што над адаптацыямі Netflix і так далей, дзе Картмана замянілі на чорную дзяўчынку, Кені замянілі на азіятку. Ну, яна там увогуле. Слухай, я думаў, гэта просто канцэрт-арт нейкі. Не, гэта цалкам серыя. І видите, што сёння выйшла серыя пра Baldur's Gate 3. Вось, таму я сёння... Гэта нешта накшталт серыі пра Warcraft? Я не ведаю, я яшчэ не глядзеў. Добра, зразумеў. Таму трэба будзе просто зацаніць. Ну так вось, і ці пранясе, спадзяюся, што пранясе, таму што сусвет Bioshock'a вельмі цікавы. Ну, ці яго забракуюць, і там будзе вельмі шмат, зноў жа, павестачкі, будзе вельмі шмат нейкі... А я не супраць павестачкі, калі ласка, калі ў гэтага нармальны сюжэт, блядь, ёсць. Так, але, ну, ты уяўляеш, якая там павестачка, блядь. Ну, так. Ну, адкуль яна там можа быць? Вось, бо, па суці, ось увесь гэты горад, ну, гэта же камунякі. Ну, чаму бы не? Наколькі я памятаю. Ну, да.
Ну что, у каменизме все равны. Каменизме. Да, да. Коммунизм. Коммунизм. Да. Вось, і типу, ну... І што дзяўчыны-лесбіянкі? Галоўнае, каб на заводзе працавалі. А потым яны атрымаюць для свайго дзіця пуцёўку ў Артэк. На нейкае дзяцінства давіш. Вось. Пізду. Так, Лёша, ніякай лаянкі. Што у нас наступнае? Ніякай лаянкі. Аўтары Робакоп. Аўтары Робакоп, Роук-Сіці, підарас. Скасавалі свіч-версію шутера на свіч. Не блытай з геямі. Да. Геі да сюды не датычацца, геі крутыя. Сам такі. Што, гульню выпусцяць толькі на ПК, PS5, разумела на Xbox Series XS. Вось, яны ніяк не пракаментавалі сваё рашэнне, а проста сказалі, ну што, кансолька для дзяцей, вы пабачце, хто гуляе ў гэтую вашу Зельду. Ну, тут жа ўсё вядома. Вось, можна было зацэніць дэмку Роук-Сіці. Не ведаў, што Руді разрабатываў гэтую гульню. Можна было зацэніць дэмку, не сказаць, што вельмі станоўчыя водгукі насамрэч у гэтай дэмкі, але даволі шмат людзей пранікліся тым, што адбываецца. Я зусім не пранік, я не гуляў у дэмку, я просто паглядзеў цалкам увесь геймплей, які, ну як цалкам прашчолкаў ключавыя моманты. І мне неяк не зразумеў, які там імпакт ад стральбы, бо ну ведаеш, што Робакоп жа ён максімальна машына, ён вельмі плаўна рухаецца, вельмі плаўна нацэльваецца, вельмі плаўна страляецца. Да. Ось. І мне не зусім зразумела гэты імпакт, але кажуць, што там ёсць вось нешта накшталт сюжэту таго самага Робакопа Пола Верховена. То бок там вось гэта максімальна вось гэты карпаратыўны кіберпанк пра тое, што стварылі андроіды і так далее. Вось, але гэта ніяк не датычыцца фільму пра Робакопа, таму што нават там дзяўчынка, як клікалі яго напарніцу, я забыў. Ты думаеш, я памятаю? Лізе, бляха, Лязі. Да, я уже не памятаю. Ну вось, дарэчы, яна там жывая. Елизавета другая. Яе забіваюць у другім, ці нават у трэцім фільме, які ўжо не Слухай, мне ввогуле так не цікавы Робакоп быў у дзяцінстве. Сур'ёзна? Я яго ніколі не глядзеў. Пайшоў нахер ад цябе. Выйшаў! Ну гэта ж не цікава. Ну, для мяне гэта, я такі, ну гэта Тэрмінатор. Амаль. Не, ну тыпу, на остров з пальцем. Тэрмінатор гэта... Ну так, пра новы Тэрмінатор і Робакопа, гэта вар'яцтва. Не, ну тыпу гэта зусім па сваёй логіцы, гэта тым, іншыя рэчы. Ну так, зразумела, што там быўшы былы коп, яго там усякімі імплантамі, хер-імплантамі, вось, напіхалі, ну... Аугментацыя. Deus Ex, Mankind Divided. Слухай, школьная гульня. Ну. Вось, я пагуляў Deus Ex, і такі, ну я зразумеў, в чым Робакоп. Ну, типу, ведаеш, да, бачна, адкуль бралі. Ну, калі ты кажаш пра не першы Human Revolution, ці Mankind Divided, то да, там насамрэч ёсць нешта такое рабакопскае. Але арт сам не рабакопскі, таму што вось Робакоп, ён жа цалкам заснованы на вось гэтым ретро-футурызме. Я памятаю гэтага вельмі крынжовага намаляванага робота. Вялікага, які як курыца быў. Так. Ён не намаляваны, гэта цацка насамрэч. Яны зрабілі маленькую цацку і потым яе аніміравалі. Ну вось яна была вельмі дрэнна аніміравана. Не, ну слухай, на момант якога там 86-го года ці які калі выходзіў Робакоп, ён быў аніміраваны вельмі добра. Ну і плюс, калі ты памятаеш, Робакоп жа славіўся не тым, не сваёй анімацыяй, ён жа славіўся там звыш насіллем, ну звыш гвалтам. Чужыя выйшаў у 86-м годзе. Ну. Там было лепш. Вядома, таму што там, дарэчы, хлопец, які працаваў над чужымі, і хлопец, які працаваў над Тэрмінатарам другім, гэта адзін і той ж самы чалавек. Таму там зразумела, чаму гэта так зроблена. Вось, дарэчы, калі зараз глядзіш Тэрмінатара другого, і вось усе моманты з Тэрмінатарам, які ён там Т-1000, я ўжо не памятаю. Снайгер, здаецца, Т-800 быў, а гэта Т-1000, калі не памыляюся. Вось. Які ваткі? Да. І вельмі добра аніміраваны даже на дадзены момант, таму што калі зараз включаеш 4К версію, вельмі выдатна. Тут яшчэ адна цікавая рэч адбылася. Аўтар коміксу Кіберпанк Big City Dreams Live.
Что? Big City Life. Big City Life. Нічога сабе ты вспомніў. Добра. Барташ Штыбар яго клічуць, ці Штыбар, я не ведаю, гэтыя палякі, сам ведаеш, як у іх там тыя прочыча. Ён выйграў прэстыжную прэмію Хьюга. Гэта, калі так параўноўваць, гэта літаратурны Оскар. Гэта літаратурны Оскар, насамрэч. Вось. Ну, ці парнаграфічны Оскар. Ну, там, самі правядзіце аналогію, якая вам больш падабаецца. Гэты чалавек, ён не толькі пісаў коміксы, ён пісаў некаторыя сюжэты для самого кіберпанку, і ўсё ж такі, ну, трэба адзначыць, што ўзровень сюжэту ў кіберпанку, ён даволі добрый. Ён, ну, мне здаецца, не хужэй, чым у Ведзьмары. Давай ты... Так. Ты больш ухараеш па кіберпанку. Ён вельмі добры, ён адчмурэнны. Ёсць некаторыя моменты, якія б я выразаў, але цалкам мне вельмі спадабалася. І нават яны ж... не, гэта я блытаю з другім Дыабло. Ой, з трэцім. Ты ведаў, напрыклад, тое, што трэцяе Дыабло, галоўны сюжэт пісала... Сетка. Просто есть такое адчуванне. Насамрэч, я праходзіў трэцяе Дыабло, там рэальна, ну просто жопа нейкая. Ну вось, а дадатак да трэцяга Дыабло вельмі выдатны. Ведаеш чаму? Таму што яго пісаў сцэнарыст другога Дыабло. Цікава. Вось так. Такі маленькі факт. Не ведаю, для мяне заўсёды сюжэт у другім і трэцім Дыабле ён быў, ведаеш, такім зусім непатрэбным, бо у другім Дыабло нельга было праліставаць дыалогі. Вось. І для мяне заўсёды хутчэй было проста адчыніць квест і паглядзець, куды тебе ісці. Для мяне галоўную Дыабле заўсёды быў геймплей. Сур'ёзна? Да. Я дасіх, я вось прайшоў другую Дыаблу, не ведаю, разоў 6, мне здаецца. Я прайшоў трэцюю Дыаблу разы 2-3. Навошта яе праходзіць? Ну, тыпу, каб выбіць шмоткі, каб выбіць нармальны ўзровень складанасці і так далее. Так, а там, то бок там не такая сістэма, як у, напрыклад, трэцяй ці чацвёртай. Калі ты праходзіш сюжэт, у тебе ўсё, у тебе ўвесь свет адчынены, і ты пабежаў куды хочаш. Не. Я зразумеў. Тыпу, у другой Дыабле ты нанова пачынаеш рабіць усе гэтыя квесты. Ну, у трэцяй Дыабле яе можна адной кнопкай, мне падаецца, прайсці весь сюжэт. Да? Ага. Ну, мабыць. Просто ведаеш, што я памятаю пра трэцюю Дыаблу? Тое, што я першы раз праходзіў... Вельмі сродна выглядае. Ну, я першы праходзіў яе за магічку, і мне выпаў нейкі артефакт, які бафае адной з яе здольнасці там на 400%. І вось гэты баф просто, ён прывёў к таму, што я карыстаюся толькі адной здольнасцю. Я просто ёй усё знішчаю, таму што я яе прапампаваў, у мяне ёсць гэты артефакт, і я прыходжу і забіваю там таго ж Дыаблу просто вось так за, не ведаю, 3 секунды. Вось, і мне просто было... Я прайшоў до конца, але мне просто было не цікава, насамрэч. Ну, слухай, гэта трэцяе Дыабло. Ну так вось, а калі браць сюжэт кіберпанку, так выдатна, хто не гуляў, я вельмі раю, асабіста зараз, пасля ўсіх патчаў, мне так падабаецца, што вельмі шмат людзей такія, вось, Phantom Liberty выправіў гэты кіберпанк, але, ну, не Phantom Liberty, не, далёка не ён. І я нават учора запусціў кіберпанк, і я ўсё адно стукнуўся з багамі, не ведаю, як так атрымалася. Я за 90 гадзін не сустрэў бага 2-3, але пасля патча 2.0 і пасля Phantom Liberty багаў стала значна больш. Як заўсёды ўсё зламалі. Ну, тыпу, гэта ж... Ой, CD Projekt Red. Але вельмі сумна, што... Вельмі сумна... Ой, у мяне качка ў віне плавае. Але зараз вельмі сумна тое, што наступная частка кіберпанку, яна выйдзе, ну, прыблізна дзесь ці ў 29-м годзе, ці бліжэй да 32-го. Вось, я такі... Ну, калі яшчэ CD Projekt Red перажывуць гэтую ўсё, бо мы не ведаем, што здарыцца. Мабыць, там у нас будзе ядерная вайна і так далее, ніякіх больш нам гулень. Будзем у ядернай зіме спрабаваць хлеб расціць. Будзе у нас метро. Будзе свой асабісты Fallout Shelter. Будзем прыбежышча падбудаваць ўсё такое, таму можа ніякіх нам гулень новых не будзе. Бля, слухай, мне падаецца, што у выпадку пачатку ядернай вайны я пабегу просто ў эпіцэнтр просто выбуху. Каб не пакутаваць просто. Так, такі, ну, я крыс есці не хочу, так што... Да.
А там, ну, не балюча зато. За секунду ўсё скончыцца. Меней нават. Ну да. Ну, як заўсёды, першы гікаўскі на пазітыве. Вось, тут у Xbox зарабілі некаторыя перастаноўкі. Сара Бонд і Мэта Буці павысілі. Сара Бонд гэта... Сара Джеймс Бонд. Да, Сара Бонд, не блытаць яе з Андрэем Бондам. Тыпу, яна не робіць галоўны вопрос. Ой, яе воласы не міліраваны. Да, і татуяванак у яе таксама па ўсяму целу няма. На нагах у яе не набіты голубь. І галоўно таксама. Слухай, а вось мне цікава, а можа у яе ёсць татуяванкі? Ну, можа і ёсць. Вось, як зараз атрымліваецца? Яна зараз кіруе усімі студыямі, Мэт Буці кіруе усімі студыямі Xbox. Мэт Буці гэта чалавек, які ўзначаліваў Zenimax і Bethesdu, груба кажучы. Гэта галоўны чалавек быў. Мы ведаем, як ён гэта ўзначаліваў, бо мы ведаем, якім выйшаў Starfield. Вось, і гэты чалавек зараз будзе сачыць за якасцю ўсіх гульняў, якія выходзяць ад Microsoft. Вось. Сара Бонд, яна нават зараз становіцца на, груба кажучы, на место Філа Спенсера, але Філ Спенсер уходзіць на тыпу ўзровень вышэй. Пры гэтым ён усё роўна працуе над усім, што датычыцца в Microsoft Gaming. А Сара Бонд будзе працаваць над усім, што датычыцца гульнявага бренду Xbox. Вось. Не зусім зразумела, таму што мы памятаем тыя слівы дакументаў, якія адбыліся там некалькі тыдняў таму пра тое, што калі Microsoft хутка не пачне зарабляць там да 2028-29 года на брэндзе Xbox, то хутчэй за ўсё Microsoft будзе, у планах Microsoft ёсць зачыніць брэнд Xbox і больш не выпускаць гульнявыя кансолі, таму што ўсё ж такі яны там з Microsoft Azure, з распрацоўкі праграмных прылад яны зарабляюць нашмат болей, нібыта чым яны зарабляюцца з Microsoft Gaming. Вось. Таму, ну, будзем за гэтым сачыць. Набываць гульнявыя студыі тады? Ну, таму што... Каб яны працавалі, а Microsoft нічога не рабіла? Ну, Microsoft заўсёды так працаваў. І, дарэчы, і Sony так заўсёды працавала, бо Sony сама не стварае зараз эксклюзівы для сваіх платформ. Sony набывае проста якую-небудзь студыю на тып Insomniac, якую яны набылі. Insomniac робіць Spider-Man. Sony набывае там стваральнікаў Divinity, не Divinity, як яны клічуцца, божух, на стваральнікі Halo. І яны там зараз працуюць над нейкім шутарам. Ну і так далей, і так далей, і так далей. Вось. Таму просто Microsoft не можа адкусіць большую частку гульнявага рынку, таму што вельмі шмат, там, большую частку займае Sony з іх кансолямі, эксклюзівамі і так далей. І вельмі большую частку займае Nintendo. Таму што, ну, вось, тыпу, як Nintendo ўвайшла у гэта ў 80-х, так яе ніхто і не можа скінуць. Нават калі яны выпускаюць непаспяховыя кансолі, усё роўна ў іх ёсць прыбытак, усё роўна ў іх усё добра. А зараз, хутчэй за ўсё, в слівах будзе жа хутка анансаваны Switch другі, які хутчэй за ўсё будзе, як кажуць, ён будзе называцца Switch Wonder, як і Super Mario Wonder. Вось. І там тыпу яны будуць спрабаваць яшчэ больш адкусіць, бо там ім жа паказвалі чувакам з Game Industry Biz і з The Verge ім паказвалі прататыпы, як кажуць, ім паказвалі прататыпы. І што гэтыя прататыпы ўжо працуюць у 4К, там ёсць DLSS, калі падрубаешся да станцыі. Не ў гэтым. Ці можна будзе яго зараз назваць дзіцячай кансолю? Ну, слухай, тыпу, заўсёды можна сказаць, што кансоль дзіцячая, можна сказаць, што і PlayStation дзіцячая, і гульні для дзяцей. Ну, тыпу, гэта ж ніколі не абмяжоўвала людзей. Ну так. Таму заўсёды знайдуцца тыя, хто будзе так казаць. І, тыпу, я у тыктоке сядзеў не так даўно і бачыў, некая дзяўчынка з Расіі здымала свайго хлопца, яны прыйшлі ў краму нешта накшталт там Эльдорадо ці нешта іншае, дзе тэхніка прадаецца. І яна моцна яму трахала мазгі за тое, што ён збіраецца набыць сабе PlayStation 5. Ну, там хлопец, ну, тыпу, яму там за 30. Вось. І ён такі, ад'ебісь ад мяне. Вось. Она такая, навошта табе гэта трэба? Ты вялікі мужик. Навошта табе гэтыя гулькі? І так далей. У сэнсе навошта? Ну, каб ад цябе аддыхаць. Гэта плейліст ад Life is Strange? Да. Як заўсёды выдатна. Так. Вось. Таму гуляйце ў гульні. Трэба. Да. Гэта такое... Як неяк адпачыць ад гэтага свету. Да гэта ж цалкам такое ж мастацтва, як і кіно. Увогуле, гэта такі цікавы момант. Слухай, калі мы
усім сусветам вырашылі, што кіно гэта самае галоўнае мастацтва, якое мы робім. Чаму, вось глядзі, відэаблогеры набываюць сабе кіношныя камеры. Чаму кіношны відарыс увогуле лічыцца вельмі якасным? Чаму усе да гэтага проста ідуць? Ну, тыпу, чаму гульні параўноўваюць з кіно? Чаму вось, тыпу, ну, кажуць, ну, гэта ж кінцо, і ўсё так вось зараз пра Алана Вейка, што тебе даюць страляць толькі на другой гадзіне, таму што, ну, вось гэта ж кіно, яны спрабавалі там у мастацтва пайсці. І так далее. Вось калі адбыўся той момант, калі кіно захапіла цалкам усё. Серыялы зараз, ну, там, даволі даўно хочуць ператварыцца проста у даволі вялікае кіно. Зараз мы прыйшлі к таму, што ў нас адзін сезон — это адзіны сюжэт. З'явіліся серыялы накшталт там амерыканскай гісторыі жахаў, дзе вось адзін сезон, сюжэт сканчваецца, і мы пераходзім да новага сюжэту, які не сувязаны з тым, што адбывалася раней. Вось. Просто мне вось гэтая думка, яна для мяне крыху вар'яцкая. Я разумею, навошта выкарыстоўваць нейкія прыёмы, якія ўзяты з кіно, там тыпу галандскі штурвал. Ну тыпу вось там заваленыя гарызонты, навошта гэта ўсё па кубрыхаўскі выстаўляць кадр і так далее, і так далее. Ну тыпу гэта грунт дызайна, які існуе ўвогуле. Але чаму мы просто не можам тыпу сказаць, што ну гэта гульня? Ну вось там, напрыклад, вельмі сруць гульні, якія цалкам арыентаваны на геймплей. Ну вось за што сруць гульні Nintendo заўсёды? Бо гэта гульні, у якіх цалкам няма сюжэта. Ну вось тая ж там Zelda Tears of the Kingdom, і ну там няма такога сюжэту, як, напрыклад, там у Spider-Man 2, дзе галоўная гісторыя. Хлопцы арыентуюцца на то, ці вось, напрыклад, Super Mario. Ты арыентуешься цалкам на геймплей, каб цябе ціскаць на клавішы, каб тебе было весела праводзіць час. Да, бавіць час просто. Я не разумею просто, у які час мы такія, гэта ўсё павінна выглядаць як кіно. Таму я і лічу такіх людзей гаўнаедамі. Выдатна, калі вы выкарыстоўваеце нейкія прыёмы, калі гэта выглядае прышпільна, выглядае просто прыгожа і так далей. Ну, тыпу, у кінематаграфічнасці няма нічога дрэннага. Але калі мы адыходзім ад гэтай кінематаграфічнасці, не трэба казаць, што вось гэта не кінематаграфічна, таму гэта дрэнна. Ці гэта там не сувязана неяк з гісторыяй. Ёсць вельмі выдатныя гульні, там, ну, амаль любой інді вазьмі. Бляха, тая ж Remedy. Remedy, вось нават, гэта рэальна інді-студія, якая, ну, тыпу, робіць вельмі дзіўныя гульні, якія вось яны хочуць робіць. Нішавыя. Да. Мне здаецца, зараз Alan Wake 2 гэта самы такі масавы прадукт, які яны стварылі. І просто арыентаваны на амаль усіх. Мне цікава, ці зараз пойдуць уверх продажы першага Alan Wake. Слухай, ён там амаль зараз нічога не каштуе. Ён там, вось я глядзеў, зараз на Xbox каштуе 9 еўра. Рэмайстер. Ён даволі кепска састарыўся. Калі так глядзець, там ёсць і ў плане гісторыі, і ў плане геймплею, у плане гуку. Мне віну смачнейшае. Ведаю. Тебе яно нейкая вельмі терпкая. Што? Сядзім кампотчик абмяркоўваем. Да. Давай к апошняй навіне. Я ноччу, невялічкая предгісторыя. Я прыехаў з вечарыны, не мог заснуць і вырашыў паглядзець фільм 9 ярдаў. Вось. А ён мне яшчэ, ну, там амаль з дзяцінства падабаецца. Не ведаю, чаму я яго вырашыў включыць. Калі я яго даглядзеў, было 4 гадзіны ночы, я залез у Twitter, і першае, што я ўбачыў, гэта тое, што памёр Мэцью Перрі. Гэта чалавек, які згуляў Чэндлера Бінга у серыяле «Сябры», які згуляў Оза у 9 ярдах, яшчэ шмат роляў у забаўляльным кіно, асабліва ў камедыях. Весь, я не ведаю, у меня учора весь Instagram быў забіты, весь Twitter быў забіты, усе посцяць адзін і той же кадр з «Сяброў», дзе Джо сядзіць на крэсле, а побач з ім пустое крэсла, і он просто на яго сумна глядзіць. Вось. Таму мне да цябе пытанне, як ты ставішся да серыяла «Друзья»? Ніяк. Сябры. Ты яго глядзеў? Мяне прымушала моя была яго глядзець. Я такі, ну, добра, гэта такі прикольны сітком, які можна паглядзець. Але вось я паглядзеў, ну, мне падаецца, серый 20-30. Такі, меня гэта адбываецца таму, што я не ведаю, як так атрымалася. Ну, па-першае, я не чалавек таго пакалення, які застаў яго. Я ведаю, за што яго любяць, таму што тыя людзі, якія яго глядзелі там у 20 гадоў, калі ён выходзіў, гэтым людзям зараз па 40 ці што.
Вось гэтыя людзі яго вельмі кахаюць. А у мяне такія ж самыя стасункі з серыялам як я сустрэціў вашу маму. Вось. Ну, мне болей ён усе кажуць што гэта пераасэнсаванне сяброў, падыходаў сяброў і так далее. Вось. Ні ў якім разе не кажу, што серыял «Сябры» кепскі. Я лічу яго вельмі добрым, просто не маім крыху. Вось. І вельмі сумна, калі чалавек у 54 гады памірае. ТМЗ, дарэчы, піша, што гэта ніяк не сувязана з наркотыкамі, таму што у яго вельмі я ці што зрабіў такую невялічкую нататку пра Мэцю Пэры у нас на Патрыёне пра тое, як ён бароўся са сваімі залежнасцямі. Некалькі разоў амаль не паміраў ад таго, колькі ён выкарыстоўваў розных рэчываў, алкаголя і так далей. Вось. І здаецца, што гэта яшчэ адно нагадванне нам пра тое, што даже калі ты наркотыкі кінуў, яны ўсё роўна могуць цябе дагнаць і забіць, нават калі ты ўжо не прыймаеш. Ну вось тут же праблема ў тым, што ў яго пасля фізычнай нагрузкі ён палез у джакузі, можа гэта дала на сэрца і... Магчыма. Таму што той же ТМЗ піша аб тым, што произошла просто зупынка сэрца. Да. Вось. Насамрэч, я рад, што ён не сарваўся, што гэта не было праз тое, што ён помер проста ад перадоза ці нешта накшталт гэтага. Таму што я вось памятаю, як ведаеш, што такая Дэмі Лавата? Так. Вось. У Дэмі Лаваты ёсць таксама вельмі моцная праблема з наркотыкамі, і глядзячы на тое, што она вось поп-зорка вельмі вядомая, але ў яе там, мабыць, гады 2 таму ці калі, у яе была вельмі моцная перадазіроўка фентанілам. Яна сядзела, прыймала рэчыва з сваім дылерам, яна страціла прытомнасць, ён яе згвалтаваў і кінуў паміраць. І вось такая дзіўная гісторыя пра тое, што з вами можа адбыцца ў гэты момант. Вось. Таму зараз, мне здаецца, неблагі момант, каб паглядзець серыял «Сябры», кекаць зноў над ім, таму што ён, як ні круці, ён вельмі добры. Паглядзець фільм «9 ярдаў». Не 9 ярдаў падабаецца. У адрозненне ад «Сяброў». Да, мне таксама. Спадзяемся, што яго перакладуць. Мабыць. Ну все, что тут сказать. Дзякуй вялікі. Віно у нас скончылася. Таму хацім вам нагадаць, што у нас ёсць неверагодны Патрыён, куды можна падпісацца. Мы запішам хутка падкаст. Спадзяемся, што запішам хутка падкаст «Замяніць расстрэлам» на днях і выкладзем яго для вас. Таксама што, зрабіце падабаечкі нам у Spotify. Можаце долбануць па падабайку нават і на Ютубе, калі вы нас там глядзіце. Вось. Таму што Ютуб для нас гэта нейкі мем. Мы не ведаем, навошта мы выходзім на Ютубе. Я сяжу, мантую гэтыя відэа такі, навошта? Так. Ну што? Глядзі, байт на каментары. Да гэтага моменту ніхто ўжо не даглядзеў. Так што можна сканчаць. Дзякуй вам вялікі. Добрага дня, вечара, ці што там у вас. Вось, не сумуйце. Далі ўсё добра будзе. Спадзяемся. Калі не ядерная вайна. Калі ядерная вайна, мы ўжо сказалі, што бяжыце ў цэнтр.